Прывітанне. Вы глядзіце праект «Радыё Свабода. Беларусь пасля 26 студзеня». З вами Юрый Дракахруст. Вынік выбараў выглядае перадвызначаным, але што не перадвызначана пасля іх? Адказ на гэтае і іншыя пытанні мы шукалі ў размовах з аўтарытэтнымі палітолагамі, аналітыкамі, сацыёлагамі, гісторыкамі. Ну і зараз гэта працягваем. Сёння нашыя госці – палітычныя аглядальнікі «Радыё Свабода» Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Вітаю. І Віталь Цыганкоў. Віталь, добрый вечар. Дзень добры. Ёсць падставы меркаваць, што выбары 25-го году не будуць ані свабоднымі, ані дэмакратычнымі. І таму ў гэтай праграме мы гаворым не пра выбары, а пра тое, што можа змяніцца пасля іх, што можа змяніцца ўжо літаральна на наступным тыдні. Віталь, якія шансы на палітычную адлігу, на пэўнае змяншэнне інтэнсіўнасці рэпрэсіяў, пры захаванні нават аўтарытарнага рэпрэсіўнага па сутнасці рэжыму? Я думаю, в целом шансы не вельмі вялікія. За апошнія гады сваёй улады Александр Лукашенко, напэўна, звыкся з думкай, што тое, што называецца адліга альбо лібералізацыя, заканчваецца для яго вельмі недобра. Маецца на ўвазе спачатку 10-й год, потым больш радыкальна гэта 20-й год, і ён сам, і все яго, скажем, вакол яго людзі, памочнікі, сілавікі кажуць, што вось бачыце, што адбывалася, калі толькі мы праводзілі хоць нейкую мінімальную лібералізацыю. В адказ эти люди не былі нам удзячныя, а яны хацелі нас звергнуць. Так што такая, думаю, небяспека у яго ёсць, яго разуменне, што адліга гэта кепска і гэта пагражае ягонай уладзе. Але гэта не значыць, што зусім не будзе зменаў. Усё-такі я думаю, што нейкі градус рэпрэсіяў можа паменшыцца, у тым сэнсе, што яны будуць менш публічныя. Это ўжо працэс, які мы назіралі у 24-м годзе, калі там перасталі губазікаўцы здымаць гэтыя ганебныя відэо каля дзвярэй, перасталі ввогуле паведамляць пра рэпрэсіі. Самі ўлады гэта толькі робяць праваабаронцы, якія вельмі з цяжкасцю здабываюць гэтую інфармацыю. А в адказ, наадварот, ідуць вызваленні па памілаванню. Тут такі медыаэфект. Калі вызвалілі, пра гэта все пішуць, там чарговыя 10, 20, 30 чалавек. А рэпрэсіі, яны сталі такой рутінай, яны адбываюцца кожны дзень, і паводле чыста статыстычных дадзеных, апошнія месяцы былі дастаткова пікавымі, проста па падбору людзей, колькі іх забіралі. Але яны сталі ўжо, як это не сумна і не прыкра канстатаваць, нейкай звычайнасцю, нейкай рутінай беларускага палітычнага жыцця. Таму, мне здаецца, будзе так, што ввогуле спыняць рэпрэсіі гэта ўлада не збіраецца, яна звыклася жыць з імі, яна разумее, што як толькі спыніш, это будзе іншае грамадства, і перш за ўсё яна лічыць, што яны павінны быць накіраваны на тых патэнцыйна палітычна актыўных людзей, якія якраз пра гэтыя рэпрэсіі ведаюць, у коле іх чытаюць незалежную прэсу, у коле знаёмых, і яны павінны ведаць, гэтыя палітычна актыўныя людзі, яны звычайна апазіцыйныя да ўлады, яны павінны ведаць, што рэпрэсіі працягваюцца, што яны не спыняюцца, можа быць трошкі менш, але ты весь час пад пагрозай. Для гэтага яны адбываюцца, але тое, што іхні маштаб можа стаць меншым, я думаю, гэта рызыкну прагназаваць, што гэта можа быць. Шановні глядачі, я нагадаю вам, што мы ў прямым эфіры вядзем нашу гутарку, так што просьба да вас ставіць лайкі ці дызлайкі, уж як вам больш падабаецца, пісаць вашы каментары, вашы пытанні. Мы запусцілі там невялічкую апытанку. Як вы лічыце, колькі Цэнтральная выбарчая камісія агучыць галасоў за Александра Лукашэнку у гэтую нядзелю, але просьба пісаць, лайкаць, галасаваць толькі ў тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Валер, нашыя калегі з агенцтва Reuters зрабілі апытанне мінакоў на вуліцах Менску. Фрагмент гэтага апытання.
Надеемся, что будет лучше. Ну, как-то свободнее. Да, чтобы было посвободнее, меньше напряга всякого в жизни. Да. Ну, Чтобы молодежь чтобы у нас развивалась, чтобы никто не развивалась, удирал из чтобы не страны. чувствовала трудностей таких больших, как Не сейчас. создавали такие трудности, чтобы люди уезжали. Ну, гэта гавораць людзі ў Менску вельмі асцярожна, но тым не менш расстаўляючы пэўныя акцэнты. Хацелася б пасвабодней, хацелася, чтобы людзі не з'язджалі. Дарэчы, і вось сацыялагічныя апытанні, у тым ліку і сёння вот агучаныя на трекеры пераменаў, сведчаць менавіта пра тое, што в грамадстве, в тым ліку і сярод прыхільнікаў Лукашэнкі, ёсць запыт на, скажем так, аслабленне абцугоў. Будзе гэта? Каб адказаць на пытанне, ці будзе некае змягчэнне, напружання, вось пра што казалі гэтыя жанчыны, то трэба разумець, якія функцыі выконвае гэтыя рэпрэсіі, гэта рэпрэсіўная машына. Таму спыненне ці працяг рэпрэсій, ці ўзмацненне залежыць ад таго, ці рэпрэсіі выканалі сваю функцыю, ці яны сталі замінаць, ці памяняліся задачы, якія стаяць перад рэжымам. Што тычыцца першага пункту, то, я думаю, у пэўным сэнсе рэпрэсіі сваю функцыю выканалі. Апазіцыя як інстытут, грамадзянская супольнасць як інстытут у Беларусі цалкам знішчана. Засталася задача падтрымання напружанасці, падтрымання страху, і гэтую функцыю рэпрэсіі можа выканаць нават у меншым маштабе. Ці замінаюць рэпрэсіі ўладам? Я думаю, што не настолькі, каб іх радыкальна спыняць. Тое, што людзі з'язджаюць, то, што гэта стварае праблемы для эканомікі, ну, я думаю, што для Лукашэнкі галоўная праблема не эканоміка, галоўная праблема палітычнае выжыванне. Ну і нарэшце наконт зменаў задач. Пака я не бачу, што задачы, якія стаяць перад рэжымам у сэнсе выжывання, радыкальна памяняліся, хоць некія нюансы з'явіліся ў звязку з гэтымі памілаваннямі. Таму, в прынцыпе, мой адказ дзесьці супадае з тым, што казаў мой калега Віталь. То бок інтэнсіўнасць рэпрэсій, тая істэрыка, якая цяпер існуе перад выбарамі, можа схлынуць, але некай сістэмнай лібералізацыі чакаць не даводзіцца, пакуль ва ўладзе знаходзіцца Александр Лукашенко. Цяпер ізноў да вось гэтага пытання Reuters, та жа жанчына, тая ж мінчанка, яна наўпрост не крытыкуе выбары, але наконт іх перадвызначанасці выказваецца вельмі выразна. Как всегда проходила, что там думать? Думать тут не о чем, да. Да, думать нечего. Все пройдет. Но я не буду предсказывать, сколько процентов. Ну, все знают. Все догадываются, в общем-то. Вот и все. Ну вот мы ўсё ж таки яшчэ раз я нагадваю пра гэтую нашу апытанку, а колькі ж вы лічыце ўсё ж таки за гэта выкажуцца. Валер, але вось такое меркаванне, што ўсё перадвызначана не только, скажем, я маю ці, можа быць, вот людзі на вуліцах Менску, але і многія заходнія ўрады і міждзяржаўныя інстытуты заходнія. Ужо ёсць некалькі заяваў заходніх урадаў пра тое, што это будуць выбары несапраўдныя, недэмакратычныя, нелегітымныя і гэтак далей. Але што вот это азначае? Мы не прызнаем гэтыя выбары. Ну так здаецца, з 2001 году, ці можа нават з 2000-го, выбары в Беларусі ніколі не прызнаваліся дэмакратычнымі. З іншага боку, дэмакратычнымі не прызнаваліся выбары, ну я не ведаю, в Туркменістане, в Азербайджане, в Егіпце. Они таксама не дэмакратычныя. Так вот,
цяперашняе непрызнанне, ці тое непрызнанне, якое хутчэй за ўсё будзе пасля 26-го, это непрызнанне, як было ў Беларусі пасля 20-го году, ці непрызнанне, як, напрыклад, апошніх выбараў в Азербайджане? Ну, тут я б не ставіў так пытанне альбо-альбо, ці. Я думаю, што тут магчымы розныя варыянты. Мяркую, што пачатку адразу пасля выбараў мала што памяняецца. У сэнсе ацэнкі сітуацыі ў Беларусі з боку заходніх палітыкаў, заходніх інстытутаў. І выбары тут наўрад ці на што паўплываюць, і тыя задачы, якія ставіць рэжым, каб неяк перагарнуць старонку в адносінах з Захадам і легітымінаваць сваю ўладу, сваё кіраванне над Беларусю, наўрад ці можна сказаць, што яны будуць выкананы адразу пасля выбараў. Тым больш, што Беларусь сёння не ў цэнтры увагі заходніх палітыкаў, яна на перыферыі, і таму па інерцыі, я думаю, ацэнка сітуацыі ў Беларусі будзе такой жа, як і да выбараў, да 26 студзеня. Але далей могуць пачацца пэўныя працэсы. І тут я магу правесці аналогію з тым, што было, скажем так, пасля прэзідэнцкіх выбараў 2010 года, калі таксама быў такі цяжкі пагром апазіцыі, і тады таксама ўсе казалі, што ўсё, адносіны Беларусі з Захадам закончыліся, вступілі ў стадыю замарозкі, і нічога іх памяняць не можа. Але тут прыляцеў чорны лебедзь, Крым. І тут усё памянялася, з'явіўся чыннік, які многа больш важны для Захаду, чым сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі, і пачаўся працэс размарожвання, мінскія пагадненні. Беларусь заняла палітыку ў пэўным сэнсе сітуатыўнага нейтралітэту ў адносінах канфлікта Расіі з Украінай, Расіі з Захадам. І сітуацыя пачала мяняцца. Я бы не выключаў, што і цяпер можа здарыцца нешта падобнае. Ну, першае, што прыходзіць на розум, гэта перамовы па замірэнню ва ўкраіне і ўсе катаклізмы, ўсе перамены, якія могуць атрымацца ў выніку гэтага. Таму я бы не выключаў нейкіх пэўных перамен, калі Лукашэнку могуць прызнаць не дэ юрэ, а дэ-факто. І як бы пачаць з ім размаўляць менавіта ў гэтым статусе. Віталь, а можа быць, прынамсі, адзін чорны лебедзь прылецеў ужо. Мы только этого, как бы, можа, не усведомляем. Я маю на ўвазе прыход да ўлады ў Злучаных Штатах прэзідэнта Дональда Трампа. Хаця, з іншага боку, варта прыгадаць, што менавіта пры Трампу у 2020 годзе былі абазначаны контуры палітыкі непрызнання. Непрызнанне адбылося тады, калі Трамп яшчэ заставаўся прэзідэнтам. Это з аднаго боку. З другога боку, можна прыгадаць, што той жа Трамп мог весці перамовы з Кім Чен Ынам. Ну, это ўжо як бы дно дыктатарства ввогуле сусветнага. Тым не менш, літаральна сёння, калі мы з вами размаўляем, прэзідэнт Трамп сказаў, што «А я б хацеў з кім ещё пагаварыць». Мы з ім паразумеліся. Хороший чалавек, разумны чалавек, выбачаюсь. Разумны, але ці легітымны? Так калі Кім легітымны, то Лукашенко-то таксама легітымны ці нелегітымны? Як вот тут? Ці не лічыце вы, што амерыканская палітыка можа змяніцца хутка нават адносна Беларусі? Не лічу. Ну, спачатку наконт узроўня гэтага прызнання, то, канешне, яно будзе на ўзроўні 2020 года, то бок все выбары раней беларускія прызнаваліся недэмакратычныя, несвабодныя, ну, але Лукашенко на гэтых несвабодных все-таки перамог, і паслы заставаліся. Вот пасля 2020 года просто было заявлена, што Лукашенко не перамог, ён нелегітымны прэзідэнт, фактычна узурпатар улады.
і адпаведна знізіўся ўзровень, скажем, адносінаў і прадстаўніцтва дыпламатычнага. Тое ж самае, думаю, будзе зараз, вот то, калі казаць адразу пасля выбараў пра ацэнку. Што да сітуацыі з Трампам, ну і з тым, што даводзіцца гаварыць з нейкімі лідарамі не самымі, скажем, дэмакратычнымі, но ў свеце з кожным годам дэмакратычных і полудэмакратычных краінаў ўсё менш, паводле афіцыйнай статыстыкі, скажем так, всяких даследчых структураў. Так што ні Амерыка, ні Еўропа не можа гаварыць, абмяркоўваць нейкія палітычныя тэмы толькі з дэмакратычнымі. Ну тады, што з Кітаем не гаварыць, там таксама, скажем, праблемы, скажем, мягкай з правамі чалавека і з легітымнасцю, паколькі она такая спецыфічная. То бок, гэта трэба аддзяляць. Тое, што Лукашенко не самы дэмакратычны, а зусім не дэмакратычны кіраўнік, гэта адно, але калі створыцца такая сітуацыя, про якую казаў Валер, я бы даў ёй вельмі малы працэнт, што Лукашенко будзе настолькі важны, што з ім захочацца гаварыць Трампу. В тым сэнсе, што нават пры ўмове гэтых перамоваў наконт нейкага замірэння расійска-украінскага, пакуль Лукашенко ніякім чынам не даказаў, што ён в гэтым сэнсе самастойны гулец, што ён не з'яўляецца проста-напроста скажем, марионеткой Путина, ці больш жорсткія можна ўжыць варыянты, і што ён нейкім чынам заслуговвае быць на гэтых перамовах. Тут, дарэчы, можа быць чыста афіцыйна, проста фармальная рэч, калі запросяць усіх суседзяў Украіны. І пад гэтай маркай, Лукашенко таксама можа там быць, незалежна ад сваёй нейкай палітычнай вагі і ролі і залежнасці ад Расіі. Просто вось в нейкім варыянце нехта вырашыць, што трэба, каб все суседзі ўдзельнічалі, і, конечно, захоча там і Угорчына, і Словаччына, і Польша, чаму в гэтым сэнсе і Беларусь. Так што, але, мне здаецца, вот самастойную ролю, пра што казаў Валер, ему трэба заслужыць, і тут хацела сказаць, што, 14 год, дзе ён быў дастаткова самастойны, вельмі радыкальна адрозніваецца ад таго, што зараз, калі ён значна большай залежнасці ад Расіі, павадок значна больш кароткі, і што ён можа такого зрабіць, каб пра яго загаварылі як пра самастойнага ад Расіі палітыка, што выйсці з саюзной дзяржавы, выйсці з АДКБ, давайте, конечно, подумаем, что все гэта на сёння выглядае мало реалістычна. Я себе дазволю агучыць лічбы нашага апытання. Апытанне ў нашым YouTube-канале, пакуль не шмат людзей, але вот цікава. Колькі, на вашу думку, атрымае ЦВК Александр Лукашенко? Менш за 80%. 8%, от 80 до 85 – 25%, от 85 до 90% – 47% и больше за 90 – 20%. То есть адносная большасць – это от 85 до 90. Прыкладна як Путин на мінулагодніх выбарах. А зараз ізноў да апытання Reuters ад чалавека, голас чалавека, які, гледзячы па ўсім, свядома будзе галасаваць за Лукашенко, і ён тлумачыць чаму. Стали жить богаче, люди стали веселее. То есть раньше я улыбок не видел, сейчас я вижу. То есть, если честно сказать, то если мы так дальше и пойдем развиваться, мы будем самой лучшей страной в мире. Буду обязательно, все время моя мама голосовала за Лукашенко. Все время, до смерти. И я голосую за Лукашенко. Все время. Потому что, так сказать, жизнь действительно, говорю, стала лучше. Фраза гэтага чалавека, словы гэтага чалавека вельмі нагадваюць знакамітую формулу Сталіна. Жыць стала лепш, жыць стала весялей. Можа быць, камусьці і так, але вот такое пытанне наконт пасля 26 студзеня, ці не стане 26 пэўнай кропкай адліку паступовага транзіту ўлады, развітання беларусаў, у тым ліку і гэтага Мінчука, з Лукашенком. Словы пра змену пакаленняў ён нават пасля Новага года некалькі разоў паўтарыў. Калі это, можна сказаць, это дымавая заслона, колькі разоў он это казаў, а навошта этот дым пускаць? На кого он хоча зрабіць уражанне, калі это дымавая заслона? А можа не. Віталь.
Ну, я спачатку дазволюся ремарку наконт такіх пытанняў. Трэба улічваць, што, конечно, в сённяшняй сітуацыі Беларусі, як бы там журналісты колькі гадзін не хадзілі, яны наўрад ці могуць запісаць людзей, которые выступаюць супраць Лукашенко. Уявіце себе, сёння ў Менску ў 25-м годзе нехта падыходзіць з камерай і кажа вам: подумайте, а что вы хотите сказать про Лукашенко? И мы ясно это недзе покажем. Так что, ну, такая специфика, что мы можем чуть только таких вот специфичных людей з вуліц Менска в гэтым апытанні, і я просто хочу это, ну, скажем, нагадаць нашим гледачам, что гэта не можа быць по-іншаму на сённяшні момант. Але наконт таго транзит, ну, это, конечно, самая галоўная тэма для аналітыкаў і палітычных каментатараў і палітыкаў. І тут весь час мы вымушаны неяк так сыходзіць, вот, і многія маюць такую спакусу сыходзіць менавіта ў нейкія псіхалагічныя моманты, моманты специфики характеру Александра Лукашенко. Что человек, который николи не покинет владу, человек, который помре, человек, который будет еще, ну, во владе, который будет ледь рухаться, але все равно будет эту владу трымать, такие голосы гучать, и, скажем, им мало что можно заперечить, бо вся попередняя биография Лукашенко кажа менавіта про гэта, что он хворы на владу, что гэта один его сенс жыцця, один сенс его існавання. Але, ну, мне здаецца, все гэта не выключае, что пэўны момент, калі все-таки, что называется, улада больше, чем жыццё, калі ему паўстане такая ситуация, такие обставины, калі просто покинуть гэтую уладу будзе больш бяспечна і выгодна, чым заставацца ў ёй, то ён і можа, ён не абавязкова будзе адстрэльвацца да апошняга. Вось такая сітуацыя можа скласціся, ну, перш за ўсё, з знешніх нейкіх і внутренніх прычынаў, ну і па прычынах, скажем, ягонага здароўя, у выніку пагаршэння чаго, ну, нават это пакуль што шэрая, непрыкметная номенклатура беларуская пачне там нейкімі сігналамі намекаць, што можа быць на каго што нас пакінуў. Можа быць, давайте не даводзіць да нейкай сітуацыі крытычнай, а давайте паступова рабіць гэты, ну, транзит больш кіруемым. І ему прыйдзецца прыслухоўвацца да такіх галасоў вось в такой сітуацыі, якую я апісаў. Валер, некаторыя эксперты, некаторыя аглядальнікі адзначаюць тое, што яны, тое, што ім здаецца, ну, некія как бы апераджальныя індыкатары вось гэтага самага транзіту. Вось некаторыя звяртаюць увагу на тое, што медыйна актыўным стаў Коля Лукашенко, дае інтэрв'ю, распавядае, што ён копія бацьку ва ўсім. Некаторыя адзначаюць, што ўжо як бы стаў вылучацца, прасоўвацца Дмітрий Круты, што ён уже ўвесь час з Лукашэнкам, его паказваюць увесь час з Лукашэнкам, ён выказваецца нешта пра агульнапалітычныя пытанні. Дарэчы, вот сёння выказаўся пра реакцию Захаду, она неправильная, он осудил яе як бы самастойна. Вот вы бачыце, гэта як можа быць некая падрыхтоўка пераемніка. Ці это вот як бы в мозгу просто некаторых экспертаў ім здаецца, што вот кого-то прасоўваюць. Нікога, можа, насамрэч не прасоўваюць, не вылучаюць. Я гэтага не бачу. Вось вы пытаеце, чаму ён кажа пра змену пакаленняў. У яго ёсць такая псіхалагічная асаблівасць, ён услых прагаворвае тыя думкі, якія яго хвалююць. Яго гэта хвалюе, і ён услых гэта прагаворвае. Але я вось не магу пагадзіцца з тым, што сказаў Віталій, што калі вельмі сітуацыя будзе дрэнная, то ён можа адмовіцца ад улады. У 2020 годзе такая сітуацыя была. І вы памятаеце ягоную рэакцыю, калі ён казаў: я уладу не аддам, вы можете мяне забіць, але уладу я не аддам. Прычым ён гэта паўтарыў некалькі разоў падчас розных, так сказать, выхадаў на публіку. Ведаеце, калі мы кажам пра транзіт, што маецца на ўвазе? Гэта некая такі працэс планавы, падрыхтаваны, арганізаваны, перадача ўлады ад Лукашэнкі да іншага чалавека. Так вось, калі казаць, калі разумець слова транзіт менавіта ў гэтым сэнсе, то я не бачу гэтага. І той факт, што Лукашенко
ідзе на выбары і будзе аб'яўлены прэзідэнтам, сведчыць пра тое, што пытанне транзіта, калі не пастаўлена на паўзу, то можа ўвогуле закрыта. Глядзіце, якраз напярэдадні выбараў гэтым годам вельмі моцна распальваецца культ асобы Лукашэнкі. Даказваецца, што Беларусь без яго не можа жыць, што Беларусь, што Лукашенко нязменны, што яго замяніць нельга на гэтай пасадзе. То бок вось гэта распальванне культа і ідэя транзіта, яны супярэчаць адна другой. Таму што калі яго нельга замяніць, то які транзіт тут можа быць? Таму я думаю, што калі адбудзецца нейкі пераход, то ён будзе спантанны, стыхійны, неарганізаваны ў выглядзе некага палітычнага крызісу. Таму пытанне пра пераемніка можна было б разглядаць, спрабаваць угадаць, толькі калі б сам Лукашенко планаваў сыходзіць. Паколькі ён сыходзіць, пакуль не плануе, то я думаю, што пытанне пра пераемніка проста няма сёння ў парадку Дня Беларусі. Шановныя гледачы, я яшчэ раз нагадаю, што мы ў прямым эфіры. Калі вам бяспечна, ставце лайки ці дызлайки, пішыце каментары, пытанні і паўдзельнічайце ў галасаванцы, колькі ЦВК напіша Александру Лукашенку. Зараз яшчэ адзін аспект пытання да вас, Віталь, гэта Расія. Ці чакаеце вы істотнай змены стасункаў Беларусі і Расіі пасля гэтых выбараў, прынамсі, у 25-м годзе? Так, Беларусь вельмі залежная ад Расіі. Пасля 20-го, асабліва пасля 22-го году, эта залежнасць паглыбілася. Але вось ці чакаеце вы, што сёлета, пасля гэтых выбараў, ступень залежнасці зменіцца якасна, зменіцца кардынальна, прычым магчыма ў той, магчыма ў іншы бок. Па розных прычынах. Валером, докладнее, он начал дискутовать со мной, то я хотел бы кинуть аргумент про 20-й год. Вы хотели заперечить, да, добро. И что, не была настолько уж смертно-критичная ситуация для Лукашенко. За им были силовики, были только мирные марши протесту, за им были силовики, за им была номенклатура, за им была Москва, самое главное. Это не та ситуация, в якой он имел меньше шансов, в якой он уже повинен был скласти лапки. Здавацца. Вось кіраўнік Сіріі, раз мы тут вспомнили, Асад, ён же і там грамадзянскую вайну перамог, і, здаецца, просто был такі сцена, не здавался ворагам, всіх перамог, а потым склалася ситуація, калі взял і улетел в Москву, паколькі вось не было варыянтаў. І такія супер людзі смелыя, нібыта, які змагаюцца за ўладу до апошняга, разумеюць, калі тебе просто там пристреляць, то лепш сесть у самолет и улететь. Так что я кажу вот про такую ситуацию. Что до России? Мне здаецца, што, конечно, радыкальных зменаў не адбудзецца, ў тым сэнсе, што, безумоўна, Лукашенко задавальняе Москву стратэгічна заўсёды. Заўсёды былі паміж імі в розныя гады нейкія, скажем, такие молочные, газовые да іншыя битвы, калі Лукашенко, старался отстаивать свои там экономичные и уладные интересы. Але пасля 20-го года мы бачым, что фактично гэтага не адбываецца. С одного боку, ён патрэбны Москве у войне супраць Украины, с другого боку, и Лукашенко уже разумее, что теперь не до жартаў, что ён асабліва не можа ніякія там молочные и газовые войны весці, паколькі Москва намного больш сваёй дланню, далонню покрыла Беларусь з усіх пунктаў гледжання, з военного, з эканамічнага. Эканамічная залежнасць стала рэкорднай, як ніколі не была в гісторыі незалежнай Беларусі. Так что в этом сенсе он не рыпается. Але Москва, наколькі я разумею, няма ніякай неабходнасці ці матыву мяняць яго на кагосьці больш, як кажуць, паслухмянага, на нейкага там сілавіка, бо гэта любая замена, это можа нарадзіць хаос, можа нарадзіць праблемы. Невядома, што это будзе, як успрыме гэта номенклатура насельніцтва. Так што яна атрымаецца за Лукашэнку, маецца на ўвазе Москва, і паступова вось гэтыя абцугі
ідэя залежнасці Беларусі спрабуе пашырыць на ўсе магчымыя аспекты. Ідэалагічны, змагаецца там з беларускай мовай, з беларускай гісторыяй, вось рукамі зноў жа Лукашэнкі, але безумоўна пры удзеле Масквы, з кадравымі пытаннямі. То бок яна ажыццяўляе такую, ну, паступовую, ціхую, ну, можна сказаць, анексію і на ўсіх сферах, пакідаючы Лукашэнку нейкі там палітычны суверэнітэт, як ён думае, але весь час гэтая шагрэневая скура лукашэнкаўскай улады над Беларусю зніжаецца на карысць Кремля. Валер, і тое ж пытанне, але, што называецца, праз прызму ўрэчышча магчымага гіпатэтычнага перамір'я ці міру ва ўкраіне. Ну, па ідэі, гэтая падзея, гэты працэс, ён памяняе вельмі шмат ввогуле ў Еўропе. Але ў тым ліку і магчыма ў беларуска-расійскіх адносінах. Прычым тут эксперты вельмі шырокі дыапазон. Ад, умоўна кажучы, ввогуле анексіі Беларусі, то Расія палічыць, што ай, мы не атрымалі ўсяго, чаго хацелі в Украіне, ну вот, возьмем Беларусь. А можа і наадварот, ну, вайна скончылася, как бы, вайсковага шыхта Расіі няма, бо вайны няма. Ну, тады Беларусь может как-то с этого шихта так по крысе, на мягких лапах сысці. Вот які сцэнар уяўляецца вам найбольш імаверным паводле модулю нейкага міра-перамір'я? Я не ведаю, які сцэнар будзе самым імаверным, але я хацеў бы сказаць, які сцэнар будзе самым дрэнным для Беларусі. А сцэнар гэты такі. Калі гаворка ідзе не проста пра спыненне вайны, як кажа Дональд Трамп, а пра заключэнне міру, то, бачыце, абодва бакі зараз кажуць, нам патрэбны гаранты. І Расія кажа, патрэбны гаранты ад НАТО, і Украіна кажа, нам патрэбны гаранты ад Расіі. То бок, калі мы кажам пра некі сур'ёзны мір, то гэта гаворка будзе ісці пра некую новую сістэму міжнароднай бяспекі ў рэгіёне. І ў гэтай новай бяспецы, у гэтых дамовах, у гэтых гарантыях, думаю, павінны удзельнічаць не толькі Расія, Украіна, не толькі Расія і ЗША, но і па меншай меры краіны рэгіёна ўсходняй Еўропы. То бок это павінна быць такая новая хельсінская дамова аб прызнанні новых межаў, новых гарантый і так далей. І я вельмі асцерагаюся той сітуацыі, калі Расія умоўна скажа так: мы абяцаем больш не чапаць Украіну, не прымяняць сілу супраць Украіны, межы ў нас застаюцца на тым узроўні, дзе сёння праходзіць лінія фронта, але ў сваю чаргу Захад не павінен чапаць Беларусь. Беларусь – гэта расійская дзялянка, расійская сфера ўплыву, і Захад бярэ на сябе абавязак не праводзіць палітыку дэмакратызацыі Беларусі, не падтрымліваць апазіцыю грамадзянскую супольнасць Беларусі. І вот такі размен. То бок тое, што магчыма было падчас халоднай вайны, калі Захад, прынцыпе, прызнаваў краіны, сацыялістычныя краіны ўсходняй Еўропы сферай уплыву Савецкага Саюзу і асабліва не спрачаўся і не выказваў вялікіх прэтэнзій, нават тады, калі Масква ўжывала сілу і адносна Угоршчыны, і адносна Чэхаславакіі, і адносна Польшы. Вось, калі такі сцэнар будзе рэалізованы, калі за новым жалезным занавесам, новай берлінскай сцэной Беларусь апынецца ў адным шэрагу з Расіяй, вось гэта будзе самы дрэнны сцэнар, і не так ужо важна, наколькі фармальна Беларусь захавае сваю незалежнасць. Вот мне падаецца, такога сцэнару трэба максімальна пазбягаць. А он самы імаверны, вы лічыце? Не, і не самы імаверны, але самы горшы. І нарэшце у мяне да вас, калегі, пытанне, так бы мовіць, такое рэфлексіўнае. Вось справа тым, што наша з вами гутарка, яна 10-я
апошняе в межах праекту «Беларусь пасля 26 студзеня». Гутарка з 9 папярэднімі экспертамі выкладзены ў Ютубе і на нашым сайце коротко. Ну, вот 9 меркаванняў, это, зразумела, не вокс попули, это не меркаванне народа, но, тым не менш, это вот пэўнае такое, ведаеце, адбітак духу часу. Вот што думаюць, ну, прынамсі, вот наше з вами кола наших з вами калегаў. Якое ўражанне на вас зрабіл вот весь этот корпус тэкстаў, корпус выступаў, супольнасць этих меркаванняў? Валер? Я думаю, что гэтыя ацэнкі даволі аб'ектыўныя, даволі аналітычныя, і ў прынцыпе яны па вялікаму рахунку супадаюць з тым, што казалі сёння мы тут з вами. І па пытанню рэпрэсій большасць схіляецца к таму, што маштаб рэпрэсій знізіцца, але яны будуць працягвацца. Па пытанні транзіту пытання супярэчлівыя, адказы супярэчлівыя, бо тут шмат невядомага. Ну, а па пытанню некай вонкавай палітыкі, пытанню па таго, як будзе рэагаваць Захад на сітуацыю ў Беларусі. Зноў жа, адказы прыкладна такія. Вялікіх пераменаў не чакаецца, але калі раптам адбудуцца некія вялікія геапалітычныя перамены у звязку з замірэннем ва ўкраіне, то тут цалкам магчыма, што некія кантакты, некая сістэма, механізм дыялогу можа з'явіцца. Ну і тое самае пра магчымасць удзелу Беларусі, беларускага кіраўніцтва ў гэтых перамовах. Калі сапраўды гаворка будзе ісці па некую новую сістэму бяспекі, то тут подпіс Беларусі павінна быць проста ў сілу чыста геаграфічных чыннікаў. Таму мяне даволі добрае ўражанне аб ацэнках экспертаў, і па вялікаму рахунку некай крытыкі, некіх вялікіх супярэчнасцей з гэтай нагоды у мяне няма. Виталь, а для вас в этих оценках 9 экспертов было что-то нечаканное? Вот как бы их роўнадзейнае, их сярэднеарытметычнае, яно як бы супадае з вашими адчуваннямі ці не? Ну, так, средняя температура по больнице, она 36,6. Наибольш, як и Валера азначил, наибольш там разыходжанне ёсць якраз у гэтым самым гарячым пытанні, ці будзе гэты тэрмін для Лукашэнкі апошні, ці будзе транзіт, ці в нейкай іншай форме ён будзе адыходзіць ад улады, да пасля гэтага тэрміна, ці ён дажыве там весь гэты тэрмін. І тут былі рознагалоссі. В астатнім, сапраўды, ёсць пэўная еднасць, што кажа пра тое, што сітуацыя настолькі в пэўным, можа быць, нехарошым нават сэнсе стабілізавалася, што і думкі экспертаў не могуць асабліва выходзіць за рамкі рэальнасці. Чалавек не можа сказаць, што там заўтра адбудзецца змена ўлады, як казалі там в нейкім 20-21 годзе эксперты, калі Радыё Свабода іх апытвала. Ну, частка з іх былі больш рэалістычна песімістычнымі, то на гэты раз усе больш такія рэалістычныя і, скажем, няма нейкіх вялікіх кіданняў в адзін ці в іншы бок, таму экспертная думка, она в пэўным сэнсе неяк устаканілася у нейкія даволі аднолькавыя, скажем, амаль аднолькавыя рэчышча. Але я тут хочу сказаць, што людзі сапраўды, як шахматысты карыстаюцца тымі фігурамі, якія ёсць на дошцы, так людзі-эксперты карыстаюцца тымі дадзенымі, тымі фактамі, якія ёсць у жыцці. Але раптам все зменіцца, як все змянілася, умоўна, скажем, там у 22-м годзе, калі пачалася вайна Расіі з Украінай, і все можна, скажем, экспертныя ацэнкі адкінуць і пачынаць все гэта заново. Так што вот такую агаворку зраблю, што гэта, в прынцыпе, экспертныя думкі все адэкватныя і разумныя, але сыходзяць з той рэальнасці, якой мы маем, а яна можа любы момант змяніцца. Добра, дзякуй вялікі, калегі. Напрыканцы я працытую, якія атрымаліся вынікі апытання в нашем YouTube-канале. Якраз, дарэчы, роўна 100 чалавек прагаласавала, і вот як размеркаваліся галасы, што Лукашенко напішуць менш за 80%, 7,
адсоткаў, от 80 до 85 18, от 85 до 90 51 палова і прыкладна чвэрть 24 адсоткі больш за 90 адсоткаў. Паглядзім, высветлім, што будзе насамрэч, і за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей, як яны будуць разгортвацца 26 студзеня, як яны будуць разгортвацца пасля 26 студзеня, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». Дзякуй, да пабачэння.